Добрий вечір усім. Янка, добрий вечір, кажу. Ніякий я не добрий. Що здарилося? Ой, Янка, спиніся, бо зараз тут буде море твоїх сльоз. Не могу спиниться. Я сгубила. Що згубила? І перестать плакать, бо в воді ми зовсім нічого не знайдемо. Привітання, сябри! Слухайте, у нас тут що, потоп? Яшчэ які Яна море наплакала. Яна? Ага. Яночка, супокойся, коли ласка, все буде добре, ми зараз тобі допоможемо. Здається, стішилася. Ого. Так, сльози спинилися, але наша Яна сумна, як царевна Несміяна. А все тому, что я настрой сгубила. Во як! Нестор, подкажи, де звичайно настрой шукати? По правді кажучи, я ніколи настрой не шукав, але чого тільки не зробиш для нашої Яни, м? Усё зрозумів, Нестор, і зробимо це зараз же. Яночка, заставайся на своє місце. Ми з Тьомом відправляємося на пошуки твого настрою. Нестор, а мені у який бок іще? Так, ти йдеш туди, а я туди. Ага. Хвилиночку. Мені запитали у Яни, як виглядає той самий настрой. З раніці ён быў вельмі прыемны і усмешкава жартаўлівы. Значить, як тільки усмешку сустрінем чи сміх почуємо, будемо ведати, що гэта Янчин згублений настрой і ёсць. Эх, хутчэй бы. Ай-яй-яй-яй. Заставайтеся на своїх місцях і не пужайтеся, настрой покуль не знайдений. А у цябе, Нестор? Ні, у мене покуль нічого. Ну, вось. Настрой треба шукати у повній тишині, інакш ён не знайдеться. Зразумела. Нестор, працягваем пошуки. Так, мне здаецца, што ён недзе ў гэтым пакоі, ён проста схаваўся і не жадае выходзіць. А я ведаю, як яго з кутка выгнаць можна. Як? Будем яго смяшыць. Тара-тара-тара. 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 Голдбайте! Настрой! Виходь! Тьома, ти чув? Ці мені подалося, ніби настрой голос подавав. І мне падалося, што ён са сваёй схованкі выскачыў. А я нічога не заўважыла. Так, усе мы ведаем, што згублены настрой недзе блізка. Працягнем пошукі. А я яшчэ адзін спосаб прыдумаў. Прыцягнем настрой на салодкую ліпучку. Так, гавары дакладней, што за ліпучка такая? Варэнне вельмі добра падыдзе. І што, сядзіць і глядзець на салодкае? Сядзець і глядзець. Слухайце. Настрой павінен з'явіцца. Дык давайте мы паскорым яго вяртанне. Цып, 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 цып. Цып, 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 цып. Настрой! Настрой! Ходи сюды! Настрой! У нас солодкая липучка! Настрой! Смешные, цып-цып-цып. Усмешка! Звонкий смех! Ура! Настрой знайшовся! Неправда, мой сон пройшов. Дякуючи лепшому світі, сыщикам і стваральникам доброго настрою. Дякуй, вялікі.
і сябри мої. О, калі што, звяртайся, сябры заўсёды дапамогуць. А зараз давайте мультфільм поглядім. Ага, каб настрой яшчэ больше зняць. Менавіта так. Глядзі. Глядзім. Мультфільм. Эх, ну што ж, цяпер час позні, трэба рыхтавацца да адпачынку. Толькі абавязкова зубкі чысцім, тварыкі і лапкі мыем. Бацькоў цалуем, жадаем ім добрай ночы. Так, і адпраўляемся глядзець самыя цікавыя сны з падарожжамі. Добраныч, сябры. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухают зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.